Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады, і з намі на сувязі, на жаль, на вялікі жаль, не жыўцом, як мы гэта любім у студыі, але па сувязі праз Zoom, тым не менш, сузаснавальнік і кіраўнік дабрачыннага фонду BuyHelp Алексей Лявончык з намі. Прывітанне, Алексей. Вітаю. Алексей, дзе цябе носіць, што немагчыма злавіць, зацягнуць у студыю, все ты недзе ў вандроўках, па якіх патрэбах ты пастаянна лётаеш па ўсім свеце? Ну, не па ўсім свеце, а па Еўропе. Я збольшага у Лондоне знаходзіўся вось гэтыя паўгады, але як толькі з'явіліся навіны аб тым, што ствараецца гуманітарны фонд дапамогі палізняволеным і ёсць некалькі ўнёскаў, то я падключыўся да працы з лабіраваннем іншых гульцоў, каб яны патэнцыйна ў будучыні маглі зрабіць у гэты фонд унёскі. Ну і трэба было для гэтага з'ездзіць, опять же, у Ірландыю, тому што мы там размаўляем. Трэба з'ездзіць было яшчэ ў некалькі краін. Але я спадзяюся, што плён гэта бліжэй да восені дасць. Дарэчы, все называюць гэты фонд нарвежскім. Насамрэч, Норвегія проста зрабілі першую донат, пакуль што ён самы вялікі. Але наша мэта, каб у ім знаходзілася шмат гульцоў, шмат урадаў. Ось таму гэта дакладна не нарвежскі фонд, это гуманітарны фонд, і я спадзяюся, што ў ім будзе больш, чым 10 дзяржаваў удзельнічаць. Ось. Таму, да, адсюль вось гэтыя ўсе паездкі ў тым ліку. Ну і все-таки хочацца дома пабыць некаторы час. Таму я да вас не даязджаў. Добра, давай тады, я думаў пазней гэтую тэму закрануць, але калі адразу яна ўсплыла, то давай пра яе можа быць больш падрабязна. Гуманітарны фонд дапамогі. Скажы мне, як кіраўнік таксама дабрачыннага фонда, як ты ставішся, у прынцыпе, патлумач дакладней, паколькі ты спрычыніўся да працы, зразумела, як ты ставішся. Але патлумач мне патрэбу ў стварэнні такога фонду, калі ёсць BuyHelp, калі ёсць BuySol, калі ёсць фонд краіна для жыцця, калі ёсць іншыя фонды, вот які сэнс у стварэнні гэтага нейкага парасоннікава фонда? Гэта не будзе фонд персе як асобная адміністратыўная адзінка. То бок гэта не будзе, зразумела, што у яго будзе адміністратыўнае афармленне, але ў ім амаль не будзе адміністратыўных коштаў. І па сутнасці гэта будзе дадатковы пул грошаў для тых арганізацый, якія ўжо займаюцца дапамогай палітвязням. Гэта не будзе нешта, умоўна кажучы, з новай менеджерскай структуры, дзе будзе працаваць 10 працаўнікоў, якія будуць раздаваць грошы. Не, гэта з такога арганізацыі, якія працуюць з палізняволенымі, змогуць гэтыя грошы запытваць. Напрыклад, BuyHelp працягвае працаваць са штрафамі, з траўмамі і з рэабілітацыяй палізняволеных. Мы зможам з гэтага фонда запрашваць грошы на гэтыя патрэбы. Потому што, давайте будзем шчырымі, грошай на рэабілітацыю все-таки не хапае. Опыт больше, чым прапанова. СДЖ займаецца правовой падтрымкай, напрыклад, дысідэнт займаецца дапамогай сем'яў. Яны змогуць запрашваць грошы на свае вось гэтыя мэты. Галоўнае, каб усё, што яны робяць, было звязанае з палітвязнямі. Тут дапамога сем'ям палітвязняў, правовая падтрымка палітвязняў. Знову-таки, у нас рэабілітацыя вышэўшым палітвязням. Мы працуем з тым, каб нават не працуем, мы ўжо прынялі рашэнне, што в першую чаргу гэтыя грошы будуць накіраваны на тых, людзі, якія менш маюць доступу да наяўных рэсурсаў, бок на тых, хто знаходзіцца, напрыклад, унутры Беларусі. Таму што ёсць BuyHelp інструмент для дапамогі палізняволеным за мяжой, але інструмента дапамогі палізняволеным унутры ён малаваты. Таму гэты фонд проста яго папоўніць. Бок гэта можна разглядаць не як фонд, а проста дадатковы пул грошай. Мы яшчэ абвесцім аб механізме функцыянавання на канферэнцыі Новай Беларусі. Будзе сайд-івент, падаецца 1 жніўня, і потым панель па палітвязнях, на якой мы таксама прагаворым пра гэты фонд. Але вот наша мэта, каб гэты пул папаўняла як мага больш дзяржаваў, і гэтыя ресурсы станавіліся даступнымі іншым арганізацыям. То бок там будзе ўжо, пад мандат гэтага фонда падпісалася 8 арганізацый, з іх 4 нашых, BuySol, BuyHelp, Дысідэнт і СДЖ, якія
складаюць коаліцыю хуткай гуманітарнай дапамогі. І яшчэ некалькі бок ідзе супраца, ёсць інклюзіўнасць тымі, хто ўжо працуе ў гэтым полі, ёсць каардынацыя, я гэтаму вельмі рад. Алексей, що ж таки пытанне ідзе пра грошы і ці не будзе з гэтым фондам тая ж самая сітуацыя, як і ў іншых выпадках, калі, скажем, ну умоўна там ці Светлана Тихановская, ці хто іншы едзе у краіны захада, размову сустракаецца з лідарамі там кіраўнікамі краін, гучаць словы про тое, что вот наша краіна выдаткоўвае на тыя там ці на іншыя патрэбы, там на падтрымку СМІ, на падтрымку дэмакратычнай супольнасці, такія это грошы, а потым куды яны ідуць тыя грошы, хто іх размяркоўвае, каму размяркоўвае, ну неяк вот так вот яно незразумела, невядома і неяк губляецца, потому что гэта не, скажем, офісу гэтыя грошы пералічваюцца, не ён імі займаецца, не ён іх размяркоўвае і не ён іх кантралюе у дадзенай сітуацыі. То есть вот наколькі гэта ўсё ж таки сапраўды пытанне і праблема з такімі з гэтымі грашыма, і ці тут не будзе той же самой сітуацыі? Ну, глядзі, Зміцер, адрозненне гэтага інструмент, ну, па-першае, гэтыя грошы, якія зараз ужо некалькі краін, ужо дзве дакладна унеслі, яшчэ 3 на падыходзе, уносяць у гэты фонд. Па-першае, яны не бяруцца не з якога пула прызначанага для грамадзянскай супольнасці. То бок гэта не грошы, якія былі ўзяты з медыа, гэта не грошы, якія былі ўзяты з ты, што ідуць на падтрымку НДА у выгнанні, гэта абсалютна новы пул грашэй. То бок уже плюс гэты фонд, ён не ўядаецца тыя, што ёсць даступныя, напрыклад, медыйнай супольнасці. Другое, калі я пісаў канцэпт гэтага фонда, я напісаў, што ў ім не можа быць адміністратыўных выдаткаў, бо, ну, давай паводзімся, гэта трошкі праблема, калі, умоўна кажучы, дэкларуецца, што прыйдзе 6, 8, 10 мільёнаў на такие-то, такие-то мэты, а потом оказывается, что до мэтавой аудитории доходит процентов 60-70, потому что решта з'ядаецца адміністратыўным ресурсом. Что знову-таки патрэбна, люди, якія працуюць над размеркаваннем грошаў, то таксама павінны жыць і зарабляць, і зразумела, што бесплатна гэта ніхто не будзе рабіць. Але тут мы паспрабавалі зрабіць інакш. Калі мы написали канцэпт і прадалі канцэпт, мы сказали, што гэта павінна быць грошы, якія на 100% пойдуць на палітвязняў. Там не будзе адмінресурс. Пытанне, адкуль мы будзем браць грошы на адміністрацыю, ну, кожная арганізацыя, якая падпісваецца пад удзелам у фондзе, пагаджаецца, што яна будзе шукаць грошы на адміністраванне самастойна. Яна будзе шукаць грошы па тых донарах, якія могуць падтрымаць каманду. Плюс, як я сказаў, гэты фонд не дадае таскаў. У нас у BuyHelp, напрыклад, ужо ёсць, вот зараз у чарзе стаіць каля 50 заявак, і заявак, тому што платим знову нарастае. І, напрыклад, у нейкі момант у нас было так, што у нас стаіць у чарзе на аплату, грашэй у нас няма. Яны потым з'явіліся, мы іх аплацілі. То бок гэты фонд будзе працаваць такім самым чынам. Ён будзе запаўняць дзіркі. Бок у нас уже ёсць каманда, якая працуе над апрацоўкай заявак. Яна працавала, выставіла іх на аплату, іншыя людзі аплачваюць гэтую заявку. У нас налажаная сістэма дастаўкі грошай. У нас гэта ўсё ёсць. Нам не патрэбны дадатковы адміністратыўны ресурс на тое, каб даставіць грошы. Гэтыя грошы з гэтага фонда пойдуць чыста ўжо на тыя таскі, якія ўжо наладжаныя, якія ўжо ідуць па пратаколе. Нам не патрэбная дадатковая каманда да гэтага, нам не патрэбна кагосьці яшчэ наймаць. І гэта, дарэчы, заляцела проста цудоўна, што гэта будзе амаль, ну, это будзе абсалютна чысты інструмент, 100% з якого пойдуць палітвязні. Ну, зноў-такі, не тое, каб 100%, тому што ніхто, напрыклад, можа сказаць 99,7, тому што ніхто не скасоўваў там курсавыя розніцы, напрыклад, да, калі ты будзеш канвертаваць грошы, то ўсё адно нешта губляецца. Але гэта не 70%, гэта не 60%, гэта амаль 100%. Это першае. Другое. Як мы будем справаздачыцца, натуральна, імён мы назваць не можем. Ситуация, як была, такая і засталась. Але арганізацыі, якія ўдзельнічаюць у фондзе, па-першае, будуць публікаваць сумы, якія яны запрасілі з гэтага фонда на свае, і на што яны гэтыя сумы запрасілі. Арганізацыя, якая не гатовая падпісацца пад такімі умовамі, у фондзе удзельнічаць можа як верификатор, сукоординатор,
перадачу заявак, але не можа запрашиваць грошай. То бок ёсць мінімальны ўзровень празрыстасці, гэта што арганізацыі запрашиваюць грошы, публікуюць. Ну памятаеш, як на маратоне было тое самае. То бок надзорчая рада публікавала колькасць грошей, якую кожная арганізацыя заплатила, а потым публікавала колькасць грошей, якую кожная арганізацыя справаздачы. Тут будзе, в принципе, такая самая схема. Ну і мне падаецца трэцяе, што сама рэпутацыя тых арганізацый, якія ўдзельнічаюць у гэтым, Пайсола, Байхелпа, Диссиденты, СДЖ, і яшчэ 4, я іх не называю зараз, пакуль мяне няма адкрытай, так сказать, падпісанай згоды на выкарыстанне іх імён. Але я думаю, что мы их опубликуем уже до конференции «Новой Беларуси», потому что кожная из этих организаций, отповедно, так само мае высокую репутацию, это будет гарантией того, что это грошы никуда не знакомы. Слухай, троху ты мяне заблытаў. На самом пачатку размовы ты сказаў, і калі я даведаўся, што быў створаны такі вот фонд, я вырашыў далучыцца, бо добрая такая ідэя, а потым прагучала фраза: калі я пісаў канцэпт гэтага фонду, так що ж такі шэры кардынал стварэння гэтага фонду і этой ідэі Алексей Лявончык? Шэры кардынал стварэння гэтай ідэі — это група чалавек, у тым ліку з офіса, і у тым ліку, да, гэта ідэя ўвогуле належала офісу. Але некалькі доўгі час таму, там шмат месяцаў таму, я паўдзельнічаў разам з яшчэ парай калегаў у напісанні таго, як можа выглядаць гэты фонд. Насамрэч, мы потым проста забыліся. То бок быў напісаны канцэпт, ідэя пайшла ў працу, і вельмі доўга не было ніякіх зрухаў, так реально вельмі доўга. Не то, што забыліся, мы ведаем, што яно недзе ляжыць. І тут раптам я настрэліла гэтыя высілкі, якія цягам 12-14 месяцаў вкладаліся, яны далі плён. І таму я хутчэй за ўсё сказаў, што калі я даведаўся, што ствараецца гэты фонд, таму што я ўжо падзабыў пра тое, што канцэпт-нататка калісьці пісалася, у тым ліку я браў удзел у апісанні фармата, як гэты фонд будзе функцыянаваць. Можаш назваць мяне шэрым кардыналам, але 99% працы там насамрэч выканаў офіс. Слухай, прагучала цябе фраза про тое, што з гэтага фонду там не будуць ніякія адміністрацыйныя расходы і гэтак далей. І акурат такі пра адміністрацыйныя расходы пытанне задае наш глядач. Не буду там даваць характарыстыкаў, але пытанне такое. Помню, во время марафона солидарности говорили, что будет 0 на административные расходы, а по факту оставили почти 30%. А больше всех от марафона забрал себе Леончик. Сколько он себе забрал на административные расходы с марафона? Калі гэта гаворка про публікацыю на адным канальчыку, які я нават называць не буду, хутчэй за ўсё, да, тому что вот Матахары кажа, а што гэта за ўброс такі наконт грошай на палітвязняў, што паказаў Балткунец? Можа, хто ведае, што гэта такое было? Па-першае, такія пытанні я краю задаваць арганізатарам марафона, але я на 100% ведаю, што усе, колькі там было сабрана, 650 тысяч разам ці колькі, можна паглядзець, былі раздадзены арганізацыям на простую гуманітарную дапамогу. Там не было ні копейкі адмінкі. Я не углядаўся ў гэтую справаздачу. Мне не цікава ўнутраная палітыка арганізатара марафона. Мне цікава, каб 650 умоўна тысяч, якія, можете мяне паправіць, што там было 670 і 620, я шчыра не памятаю. Каб усе гэтыя грошы былі накіраваны на падтрымку палітвязняў. Прыйшло 670 тысяч, мінус камісія страйпа. Ніхто не павінен рабіць від, што і няма. Камісія страйпа можа там колькі складаць 3%, 2%, штось такі парадку, не больш за 3%. Я не памятаю, як іх зараз. То бок усё ж тое, што было выведзена на рахунак арганізатара, павінна было пайсці на дапамогу. Так вот, я ведаю сумарна, што ўсё, што было выведзена з рахунку страйпа на рахунак арганізатараў, пайшло на дапамогу. Да, Байхелп атрымаў самую вялікую суму, тому што мы запрасілі ў свой час. Мы просто попытали у организаторов, ці можно выделить нам столько-то и столько-то, потому что у нас висело на столько-то и столько-то заявок. Мы бачили, что у нас будет з гэтым проблема, и гэтыя грошы з марафона яны хорошо заткнули. И организаторы гэта ухвалили. Яшчэ раз, не сами организаторы приймали гэтае рашэнне. Рашэнне приймала надзорчая рада. У надзорчай радзе знаходзіцца метай.
надзорчай радзе тут знаходзіцца Белсат, прадстаўнікі Белсата, Реформа, в прынцыпе Зеркала, толькі я ведаю, там знаходзяцца прадстаўнікі ўсіх буйных медыяў, і рашэнне прымалася калегіяльна. Это першае. Другое, з таго, што я бачыў, там было напісана у гэтым посце, што 650 тысяч суммарно пайшло на выплаты 60% типа. Я подозреваю, что проблема в том, что частка выплат была зроблена в 2024 году. З того, что я ведаю всех организаторов, удельников этого марафона, з того, что я ведаю все суммы, якія ім пайшлі, яны публікаваліся. Это была публічная інфармацыя, можна праверыць. І частка гэтых выплат і сумарна гэтыя выплаты адпавядалі агульнай сабранасці. Адкуль такая розніца на справаздачнасці, зноў-такі, гэта пытанне да арганізатараў, але я падазраю, што частка выплат просто пайшла ў 2024 годзе, і таму яны трапяць у справаздачу за 2024 год. Так што, а што датычыць таго, што Байхелп забраў сабе большую сумму, мы зрабілі такую заявку, назіральная рада і арганізатары маглі гэту заявку ў кожны момант абразіць. Это не было ніякай праблемай. Кожны запрашивал тое, на што былі патрэбныя. Назіральная рада вырашыла, што гэта адпавядае. Ну, значыць, адпавядае. Мы прайшлі аўдыт, і мы закрылі гэты праект некалькі тыдняў таму. Алексей, давай трошку да іншых тэмаў, але з палітвязнямі наўпрост таксама звязаны. Сітуацыя з вызваленнем з палітвязняў ці то 14, ці то 18, да гэтага часу ні канкрэтныя імёны, ні канкрэтная колькасць, ні на падставе чаго было вызваленне, так невядомыя, але тым не менш сам факт гэтага, што оно адбылося, як ты ўспрыняў, і ці ўспрымаеш гэта ты як, ну, как бы першы крок на пачатку нейкага працэса? Нам вядома пра 18 чалавек. З іх у паловы, як мінімум, до конца тэрміну заставалася там месяц, у аднаго ўвогуле заставалася 2 тыдні, у кагосьці заставалася 2 месяцы. Да, было некалькі чалавек, у якіх до конца тэрміну заставалася там год. І быў адзін чалавек з гуманітарнага спісу. Это Кастусеў. Больш нікаго з гуманітарнага спісу не вызвалілі, нягледзячы на вялікую колькасць плётак аб тым, што можа і пачобут выйдзе, таму што палякі націснулі, што выйдзе яшчэ некалькі. У нас у гуманітарным спісе больш за 200 чалавек. Больш за 200 чалавек, хутка стане 300 чалавек, можа і стане больш. Выйшаў адзін. То бок казаць пра нейкую змену кірунку я б мягка кажучы, не пачынаў. 18 чалавек гэта што? Гэта трошки больш, чым колькі у нас сядзіць зараз? У нас сядзіць зараз 1500, гэта трошки больш, чым 1%. Ну, цудоўна, насамрэч. Калі браць агульную колькасць людзей, якія адседзелі і выйшлі, это каля 3000 чалавек, і адседзелі, і ўсё яшчэ сядзяць. І вось такое вот разовае вызваленне, гэта менш за 0,5%, зноў-такі, калі казаць. Не адбылося ніякай змены, прычым калі ў панядзелак перад днём вызвалення Лукашенко расказваў, што будуць навіны, там хто-то выйдзе, і все настроіліся, што выйдуць сотні, і раніцай былі плёткі, што выйшло 25 чалавек з адной толькі калоніі, а з іншых калоній выйшла яшчэ да хрена. Это были плётки. Это было просто спаяние лукашенковского нарративу, потому что типа Лукашенко выпускает. И он не выпускает. Вышло 18 человек. Фюрер, як заўжды, прабачце мой выраз, можете запихать спіс дзел. Ён гэта робіць 30 год. Ён абяцае вельмі шмат і робіць вельмі мала. Ён робіць так, каб паказаць, што хоць ёсць нейкі маленечкі рух, каб ад яго адчапіліся на гэты момант, каб прадэманстраваць сваю мінімальную, так сказать, да, я рэагую на вас, таму калі ласка, не заціскайце мне больш пальцаў ціскі. Вось гэта ягоны падтрым праводзіць. Нічога не змянілася. Змянілася б яно калі? Яно змянілася толькі ў выпадку, калі я заўсёды прытрымліваўся версіі, што самым эфектыўным спосабам спыніць рэпрэсіі, не спыніць рэпрэсіі, а прынамсі паўплываць на іх тэндэнцыю, будзе закрыць транзіт кітайскіх тавараў. Потому что ты ж ведаеш гэтую гісторыю, моя тэорыя, што Кітай убудаваў вельмі вялікія грошы ў разбудову інфраструктуры Belt and Road. З Китая у Европу яны мадэрнізавалі чыгункі ў Цэнтральнай Азіі, гэта каштавала ім шалёныя бабкі, яны правялі чыгунку праз Узбекістан у сябе да Цэнтральнай Азіі. Яны пабудавалі калідор, а тут этот калідор пачынае слофацца.
у цябе схлопваецца літоўскі транзіт, у цябе схлопваецца патроху латышскі транзіт, застаецца толькі адзін, у краіне вайна, застаецца беларускі кавалак. Вось уяві сабе, я ж лічу, што в прынцыпе візіт польскага прэзідэнта ў Кітай і перамовы, якія там адбыліся, і вось адразу пасля гэтага там размовы пра вызваленне 18 чалавек, гэта звязана, таму што палякі прадэманстравалі, што яны могуць прытармасіць транзіт. А вось калі яны яго спыняць, павер мне, тут выйдзе можа будуць не з Лукашенко. З Лукашенко будзе размаўляць Кітай. Яны не хочуць пра яго губляць вялікія грошы. Што датычыць, там ідуць працэсы, я ведаю, хто выкарыстоўвае гэтую фразу, ідуць працэсы не ідуць. Ніякія працэсы не ідуць, таму што калі б яны ішлі, мы б ведалі, бо да нас, да кааліцыі, прыходзіць, мы працоўваем 90% запытаў на дапамогу. І так ці інакш, усе людзі, якія выходзяць, яны прыходзяць да нас. Па-першае, па-тое, па-другое, па-дзесятае. І мы заўсёды збіраем гэтую інфармацыю. І пакуль у нас такой інфармацыі няма, што там нейкія перамовы, это значыць, што перамовы не існуе. Так што можна сябе расказваць байкі аб тым, што Лукашенко змяніўся, што з ім трэба размаўляць. Не, Лукашенко размаўляць трэба, але толькі з пазіцыі сілы. Лукашенко трэба размаўляць толькі з закрыццём транзіта. Што бывае, калі з Лукашенко пачынаюць цацкацца, відаць на вось гэтым нешчасным немцу, якому далі смяротнае пакаранне. Это зараз далі немцу смяротнае пакаранне, а потым да беларусаў пачнуць ужываць смяротнае. Вось, калі ласка, стаўкі павысіліся. Мне ёсць тэорыя, чаму немцу, але яна хвілін на 10, таму я, мабыць, не буду гэта расказваць, але гэта гандаль, гэта па сутнасці ўжо міжнародны гандаль закладнікамі, і ён ідзе ў патэрне Ірана. Іран рэгулярна бярэ у закладнікі нейкага двайнога грамадзяніна, звычайна ірана-амерыканца альбо ірана-брытыйца, асуджае яго на пажыццёвае альбо на смяротнае пакаранне, а потым цыганіць са штатаў альбо з Брытаніі грошы. Як толькі тыя пагаджаюцца даць нейкі працэнт ад гэтых грашэй, закладніка адпускаюць. Вось тут будзе роўна тое самае. Яны будуць гандляваць гэтым немцам у кірунку здыміце гэта, здыміце то, і мы яго не расстраляем. Я думаю, што это будзе ісці такім кірунку. Типа, вы ж не ўпісваецеся за нашых палізняволеных, за беларусаў. Беларусы нікаму не патрэбны, я маю на ўвазе палізняволеных. Але за свайго грамадзяніна Еўропа ўпішацца. А маскоўскі след, шмат же што казалі, что типа это вот как бы по замове Москвы, ці там, скажем, руками лукашэнкаўскага рэжыма Кремль свае нейкія інтарэсы адстойвае, каб адмен вот гэтага ФСБшніка, што ў Нямецчыне сядзіць, зрабіць. Ёсць і такая цалкам магчыма, што яны хочуць яго памяняць на Красікава, і адпаведна яны ўзялі немца, бо наколькі я памятаю, тэорыя была такая, Нью-Йорк Таймс у свой час пісала, што Навальнага немцы пагаджаліся памяняць на таго самого Красікава, які адсіджвае. Не памятаю, дзе ён там адсіджвае, там пажыццёвы. Але калі Навальнага забілі, то адмен, што называецца, адляцеў, але Пуцін усё адно хоча займець свайго Красікава сабе назад. Ну, вось можа быць такім чынам, да, цалкам імаверная тэорія, што яны ўзялі ў закладнікі гэтага немца, каб, так сказать, паўплываць на федэральны Берлін, але на федэральную рэспубліку. Але праблема ў тым, што як бы першыя такія рэчы хутка не робяцца, і так ці інакш это будзе цягнуцца з гэтым гандлем вельмі доўга, бо немцаў паставіць у пазіцыю, што ім прапануюць выкупіць уласнага грамадзяніна, но гэта трэба ўмець. Немцы, конечно, можа быць і марудныя у гэтым сэнсе, але я думаю, гэта для іх новая сітуацыя, рэагаваць яны будуць таксама нетыпова, паглядзім што. Але да, цалкам магчыма, што гэта рука Москвы, але цалкам магчыма, што гэта Лукашенко і сам выдумаў. Гэта ў ягоным стылі. Але калі прыняць гэтую версію, што гэта такі яны вырашылі стаць на шлях гандлю міжнароднага закладнікамі, то атрымліваецца гэты безвіз для чаго? Для того, каб заманіваць замежнікаў да сябе? Не думаю. Па-першае, яго ж арыштавалі ў кастрычніку 23-го года, а прысуд вынеслі толькі зараз. Але дзіўным чынам вось гэты прысуд, обвестка об этом присуде, яна збеглася по часе з абвяшчэннем тэрміну выраку вот гэтаму журналісту Гершковичу амерыканскаму у Москве. То бок, в принципе, для мяне гэта укладаецца, калі гэта адбываецца там літаральна ў адзін дзень или з разбегам у пару дней, гэта на мяне кладаецца нейкую скаардынаваную гульню, то бок я готовы поверыць, што тут ідзе координацыя з Москвой абсолютно на 100%. Вось, безвіз яны абвясцілі недавно. Я думаю, что тут хутчэй безвіз як бы не звязаны з гэтым, але
часткова ён можа спрыяць, так сказаць, вось гэтай гульні. Да, калі сюды паедзе больш памежнікаў, у цябе будзе патэнцыйна больш закладнікаў. 100%. То бок, каб лавіць кагосьці трэба, каб гэтыя хтосьці тут былі. Але мне падаецца, што пад безвізам тут яшчэ іміджавы чыннік і эканамічны чыннік. Іміджавы чыннік, вось паглядзіце, Европа не пускае наших громадян, будуе сцяну, а мы пускаем европейских громадян. То долбоёб, пробачте, знову можете запикать. Это первое. Я не думаю, але мне падаецца, што прыход Рэжнікова нейкім чынам быў звязаны вось гэтым вот безвізам. А другі эканамічны чыннік. Грошы это не бясконцыя, зноў такі. І калі турысты паедуць, чаму не? А сярод турыстаў таксама шмат тых, хто не верыць, што ў Беларусі не пакажуць прыгожы фасад. Літоўцаў і палякаў з'ездзіла вельмі шмат па безвізе. Понятно, што большая частка яны ездзілі з мэтай закупіцца бензінам і цыгаретамі, але тым не менш ездзілі, тым не менш грошы пакідалі. Я думаю, што тут і іміджавы разлік, і на знешнюю палітыку, і эканамічны разлік. Ось. Ну і пабочны такі чыннік гэта ўсяго, будзе больш турыстаў, будзе больш каго вылаваць. Я вярнуся да тэмы пачобута, якога ты узгадаў. Ён не выйшаў на волю падчас вось гэтага, так бы умоўна кажучы, першага этапу вызваленняў. Дарэчы, вот там же ж Сукала анансаваў нібыта яшчэ і працяг, што нехта яшчэ выйдзе. Але да пачобута зараз з'явілася інфармацыя пра тое, што ўсё ж таки на такім непублічным і нізавым узроўні паміж МЗС Польшчы і рэжымам ідуць перамовы, працягваюцца перамовы наконт вызвалення пачобута. Як ты думаеш, твоё просто бачанне, ці атрымаецца у палякаў дамагчыся вызвалення Анжэ? І другое пытанне ад нашага гледача Максіма. Вось выцягнуць палякі пачобута, і што будзе потым? Гандаль пойдзе, адкрыюць пераходы, ці яны працягнуць давіць і далей на рэжым? Палякі будуць упісвацца ў першую чаргу за пачобута і за іншых палітзняволеных палякаў. Гэта правда, тому кожная дзяржава ўпісваецца ў першую чаргу за сваіх. Тут я не сумнеюся. Калі Лукашенко адпусціць пачобута і любых польскіх грамадзян, якія сядзяць, калі Лукашенко перастане кідаць мігрантаў на гэтую сцяну, якую Польшча пабудавала на межу, то бок спыняцца гібридныя атакі, то тады да, магчымыя палягчэнні. Але вызваленне пачобута само па сабе нічога не вырашае. Калі не будзе спынена гэтая вось, што называецца, гібридная міграцыйная агрэсія. І знову такі, мы ведаем, што Лукашенко не паслядоўны. Калі палякі на 33 гадзіны заблакавалі транзіт, фактычна ўвёўшы гэтыя праверкі, раптам колькасць мігрантаў упала. Была праведзеная дэманстрацыя таго, што могуць той бок, а гэты бок прадэманстраваў: окей, ну хорошо, мы не будзем мігрантаў. Што замінае афіцыйнаму Мінску зноў адправіць там 1000 мігрантаў на межу пасля нейкае палягчэння? Нічога, і я думаю, што палякі гэта ведаюць. Плюс я не лічу, што Лукашенко вызваліць і пачобута, і іншых палякаў, і яшчэ і спыніць гэты міграцыйны ціск. Потому што гэта дакладна не толькі ў ягоным інтарэсе, гэта ў інтарэсе Пуціна. А Лукашенко зараз ад Пуціна дастаткова моцна залежыць. І нават калі ён вызваліць кагосьці, а мы ўжо бачылі на прыкладзе гэтых 18 чалавек, што ён паабяцае вызваліць, умоўна кажучы, 100, а вызваліць 18. Так вот тут таксама будзе нейкі бэр-мінімум. Хутчэй за ўсё, калі там нешта да гэтага і дойдзе, то ён зробіць абсалютна мінімум і будзе спадзявацца, што палякі там усё пааткрываюць. Але палякі ўжо не такія наіўныя, як гэта было раней. Памятаеш, 10-й год Сікорскі з Вестэрвэля прыязджалі, абяцалі Мінску там 3 мільярды за тое, каб той правёў выбары, ну, сумленна. Ці адносна сумленна, ці хаця б від зрабіў, што ён сумленна. А Лукашенко просто плюнуў ім у твар. Пасля, з пагромам на плошчы, усім астатнім. Тому, адказваючы на твоё пытанне, па-першае, я не думаю, што пачобута вот так вот лёгка вызваляць. Мінск будзе выгандлёўваць максімум за яго. Па-другое, не думаю, што палякі пойдуць на тыя ўмовы Мінска, якія той будзе выстаўляць, тому гэтыя перамовы могуць ісці да бясконцасці. Далей, што датычыць інфармацыі, то бок, мне падаецца, гэта не вырашыць там нейкую сітуацыю, то бок думаць, што з Беларусю знову пачнуць гандляваць, хаця пасля вызвалення пачобута, хаця ў турмах сидзіць куча там беларусаў, такога не будзе. Будзе нейкая палёгка, можа прыадкрыюць нейкі пункт, але на гэтым, я думаю, ўсё і скончыцца. Плюс на Польшу цісне таксама еўразвязка.
Польша ж вымушана імплементаваць санкцыі на связь. А што датычыць інфармацыі, што ідуць кансультацыі, я нават ведаю, каго гэта інфармацыя, кансультацыі ідуць са ўсімі. Не бывае такога, каб Міністэрства замежных справаў адной краіны, нават самай долбанутай, цалкам абрывала кантакты з іншымі. Пытанне ва ўзроўні гэтых кантактаў. Нават Паўночная Карэя падтрымлівае на ўзроўні нейкіх базавых супрацоўнікаў крытычных місій, там, умоўна кажучы, у Малайзии ці на Сінгапурі падтрымліваюць кантакты праз трэція пляцоўкі з так званымі варожымі краінамі. Беларусь робіць абсалютна тое самае. Гэта кантакты ніколі не перапыняліся, іншае пытанне, што гэта кантакты тэхнічныя. Яны ніколі не былі на ўзроўні міністра. Працэсы не ідуць. Ідуць просто такое, што вы хаціце, а мы хочам гэта. І тут гэтыя пазіцыі не састыкаваць. Гэтыя пазіцыі, я яшчэ раз падкрэслю, можа састыкаваць толькі одна рэч: змена рэжыма, спынення рэпрэсій. А са зменай рэжыма, хутчэй за ўсё, рэпрэсіі зменяцца, таму што апроч Лукашэнкі і пары тысяч ягоных сатрапаў, якія я пра базік, у нас ідэалістычных вот таких вот ваяроў за Пуціна няма. Астатнія пойдуць з хваляй. Вот. У працяг яшчэ одно пытанне. Ці бачыце вы сцэнар, пры якім Захад і Лукашенко неяк перагарнуць старонку, але ж беларусы не змогуць вярнуцца ў краіну, палітвязні будуць сядзець, а жалезная заслона будзе амаль апушчаная? Не бачу такой варианта развіцця, тому что ён мог бы быць до 22 года. Там яшчэ можна было нейкую старонку перагарнуць. Але, па-першае, я ўжо казаў, Лукашенко, пазіцыі Захада і Лукашенко вельмі далёкія. Нават калі Лукашенко пагадзіцца вызваліць Пачобу, то ён будзе старацца вызваліць яго на такіх умовах, каб атрымаць максімум і даць мінімум. Такого, на какое Польша таксама ніколі не пойдзе, потому что это просто будзе яшчэ феерычна, апроч таго іншае, феерычны факап на іміджавым узроўні. Другое, як я сказаў, пасля лютага 22 Лукашенко суагрэсар. І калі Лукашенко не быў суагрэсарам, да, там было поле для перамоваў. Зараз такого поля няма. Бо тое, што Лукашенко адвёў войскі ад украінскай мяжы, тое, што вызвалілі 18 чалавек, гэта абсалютна нічога не значыць. Любы момант Лукашенко зноwu можа даць тэрыторыю Беларусі для абстрэла для расійскіх войск, калі для Украіны сітуацыя на фронте пойдзе кепска. Таму не бачу я ніякай такой сітуацыі пасля лютага 22 года. Ён можа выпусціць частку палідзняволеных, ён можа адпусціць Пачобута, яму прапануюць нейкую палёгку, але калі ён будзе патрабаваць, а давайте я выпушчу аднаго, а вы вернеце ўсё да статус-кво 20-го года, такого не будзе. Это занадта ўвязана. Да, на прасткі за беларускіх палітвязняў ніхто не ўпісваецца, на прасткі. Але фактычна яны ўжо давно сталі аргументам, што пакуль суагрэсар у вайне супраць Украіны не выпусціць істотную частку палітвязняў, у прынцыпе не спыніць рэпрэсіі, ніякіх перамоваў там быць не можа. Мне падаецца, што гэта проста ўвязана з вайной. Не было б вайны, ну, Европа гандлявала і звош, скажем так. Але тут вайна, і гэта ўжо security риск, і Европа чётка сабе усведамляе, што такой реал-палітик до 22-го ўжо немагчымы. Але вот эта ситуация с апошнім пакетом санкцый і тое, як яна ударыла па шараговых беларусах, я маю на увазе і вялізны спіс тавараў, якія нельга правозіць простым людзям, і сітуацыю з праездам на машынах з беларускімі нумарамі і гэтак далей. Ужо ідуць развагі пра тое, што па-першае, прыраўнялі беларусаў да расіян, што ідзе размова пра калектыўную адказнасць, ну і што как бы так сказать, на інтарэсы беларусаў, якія нават там супраць вайны, супраць Лукашэнкі, ужо как бы не звяртае увагі Захада, кіруецца сваімі нацыянальнымі і ўсімі астатнімі security там інтарэсамі. Сапраўды так? Не, яно выглядае так, але з таго, што я разумею, вось гэтыя апошнія санкцыі на завоз, на прыезд на сваіх машынах, на вывоз нейкіх тавараў, гэта вынік синхронізацыі санкцый супраць Расіі з санкцыямі супраць Беларусі, ну ці наадварот. Это першае.
А по-другое, гэта не рашэнне канкрэтна нацыянальных дзяржаваў, гэта імплементацыя еўрапейскіх рашэнняў канкрэтнымі нацыянальнымі дзяржавамі, то бок Літвы, Польшчы і іншымі. Бо калі санкцыйны пакет быў прыняты ў такім фармаце, то гэта дзяржава мусіць яго імплементаваць. Так, там ёсць нейкі лівэй, начнем ад таго, што можна, напрыклад, дазваляць уезд машынам, дзе сядзяць беларускія іх беларусы уладальнікі, а можна ўвогуле не дазваляць, і можна адкласці, але тым не менш яны павінны кіравацца еўрапейскім рашэннем. Ці з'яўляецца гэта як бы ці выглядае вось гэтая забарона там на вываз тавараў і забарона на ўезд на сваіх машынах, ці выглядае яна як вешанне на ўсіх беларусаў калектыўнай адказнасці? Безумоўна, яна выглядае як вешанне на ўсіх беларусаў калектыўнай. І більшіні людзей таксама вот эта сувязь, як гэта спрыяе там каб кінуць Лукашенку, яна не ясна. Калі ты попытаешь мяне, я таксама лічу, што это абсолютно ідыёцкі захад. Запирать людей у сферы впливу российского свету, а не дозволять им ездить в Европу и, так сказать, кожный раз нагадывать себе о том, чем есть Европа и до чего треба иткнуться, это идиотизм, это я так лічу. Але ці свядома гэта, ці свядома робяць гэтыя дзяржавы, Польша, Літва, ці думаете, ну, вось зараз мы закрыем эту Беларусу, все будет свядома. Не, яны імплементуюць еўрапейскія санкцыі. Так, гэта выглядае таким чынам, гэта не вешанне калектыўнай адказнасці. Так, гэта дэбілізм, з ім нешта трэба рабіць, офіс гэтым нешта робіць. Літва ўжо адклала выкананне гэтае рашэння на некаторы час, можа яшчэ адкладзе. Можа удасца гэта змягчыць. Ці можна было б зрабіць інакш? Еўрасаюз вельмі вялікі інструмент. Яны пагадзілі гэтыя санкцыі агулам, такім вот рамкамі. А як гэта будзе імплементацыя біць па канкрэтных людзях? Ну, відаць, нам не хватае лобінга на высокіх узроўнях, каб тлумачыць, што ніхто не зрабіў для лібералізацыі Беларусі для того, каб здарыўся 20-й год, ніхто не зрабіў для гэтага больш, чым адкрытасць еўрапейскіх межаў. Бо калі б беларусы жылі, прабачце, як расейцы за Уралам, якія выязджалі толькі ў Турэччыну, 20-го года у нас бы не было. Алексей, ну якога лобінгу яшчэ нам не хапае? Ціхановская на ўсіх сустрэчах вышэйшага ўзроўня з усімі прэзідэнтамі, ну умоўна кажучы, на ты. Усе сустракаюцца, усе выказваюць падтрымку. На там Давос, ўсё астатняе, куды Лукашенку на парог бы не пусцілі, яна ганаровы госць. Я уже не кажу про усіх астатніх там і Латушкус і это самае іншыя там кабінеты Кавалеўскі і гэтак далей. Ну якога лобінгу не хапае? Ці яны не інтарэсы простых беларусаў там падчас гэтых сустрэч адстаиваюць? Яны адстаиваюць інтарэсы простых беларусаў. Іншае пытанне, што сістэма прыняцця рашэнняў ў еўразвязе настолькі грувасткая, што трэба лабіяваць доўга, трэба лабіяваць стала, і да, відаць, не хапае. Відаць, Беларусі офісу Ціхановскай патрэбная свая ўласная консульская служба. Офісу ўдалося адбіць вельмі шмат, змягчыць вельмі шмат некарысных рашэнняў для беларусаў. Што трэба зрабіць больш? Мне падаецца, што яны зараз робяць усё, што магчыма. Трэба знову-таки паглядзець на Украіну. Лабіравалі F-16 некалькі гадоў, ім толькі зараз гэта F-16 выдаюць. Памятаеш крызіс з фінансаваннем, калі біл па дапамозе Украіны завіс у Кангрэсе на некалькі месяцаў, таму што крайне правыя рэпы ўперліся. Пры гэтым Украіна ёсць абсолютна паўнавартасная дзяржаўная фінансаваная ім консульская служба. То бок это не означает, что один раз пролоббировал нечто и все, ситуация готова. Не, ситуация будет и далее погашаться. Я оптимист, в смысле, будет хуже. Але покуль Лукашенко не сдохне, пока это не вырашится ситуация, так сказать, радикально. Але просто трэба працягваць кожны раз нагадваць о том, што беларусы існуюць, што гэтыя праблемы, якія б'юць па простых людзях, яны ні ў якім выпадку не вырашаць пытання звяржэння рэжыму Лукашенко. Ну и на завершение, Алексей, пытание все ж таки мы вернемся до фонда, до байхелпа. Ты сказал про тое, что все ж таки працягвае займацца фонд тым, чым займаўся раней. Гэта штрафы, гэта реабилитация и гэтак далей. Наколькі на сёння все ж таки вот неабходнасць такой дапамогі павялічылася, паменшылася у залежнасці ад сітуацыі? Чаго чакаеце, якія праблемы і ці ёсць все ж таки магчымасці працягваць дапамагаць унутры Беларусі? Адкажу з конца. Дапамога ўнутры Беларусі — гэта наша фішка, яна гэтай фішкай застаецца. Мы працягваем дапамагаць.
і па штрафах, і па траўмах, і па рэабілітацыях, і мы будуем інструменты, каб далей гэта рабіць, каб далей гэта рабіць у 25-м годзе, каб рабіць гэта, і, ну, я спадзяюся, што за 25-х гэта не зайдзе, але ўжо, канешне, не загадваю. Патрэба застаецца, патрэбы насамрэч становіцца ўсё больш, таму што рэпрэсій становіцца таксама ўсё больш. Напрыклад, пасля рэйда 23-24 числа студзеня мы думалі, што людзі перастануць да нас звяртацца, а насамрэч у сакавіку колькасць заявак у нас павялічылася ў 4 разы. У нас стабільна ідзе пэўная колькасць заявак на месяц, сумы іх стабільна павялічваюцца, і мы стабільна працягваем шукаць грошы. Я думаю, што вот гэты фонд, про які я сказаў, ён будзе папоўніць нашыя магчымасці працаваць у гэтых кірунках. Ну, ось таким чынам мы едзем далей. Што называецца, да, мы працягваем працаваць унутры, да, мы шукаем грошы на той, каб кампенсаваць усе заявкі, і да, пакуль усе заявкі, якія да нас прыходзяць і пасуюць па мандаце, мы кампенсуем. Мы нікому яшчэ не адмовілі з прычыны адсутнасці грошай. Мы адмаўляем толькі на мерытарычнай падставе, калі заявка не адпавядае таму, што мы робім. Дзякуй вялікі. Ну, я спадзяюся, што махляры розныя не перашкаджаюць працаваць. Ну і тым карысныя ідыёты. Я чытаў твой допіс пра сітуацыі, якія здараюцца, там хочуць нібыта дапамагчы, а потым аказваецца, што усе вінаватыя, таму што вот не атрымалася, а грошы страціліся. Дарэчы, больно ударыла сітуацыя. Гэта больно ударыла па тых, балюча ударыла па тых людзях, якім гэтыя грошы мусілі прыйсці. Але, ну, потому што людзі не атрымалі. Але гэта сітуацыя яшчэ вельмі балюча ударыла па чалавеку, які крытыкаваў нас, а потым дапамог так, што гэтыя грошы завіслі. З таго, што я ведаю, пытанні да гэтага чалавека з'явіліся амаль ва ўсіх, і мне падаецца, што гэта правільна, калі ты займаешься дапамогай і кажаш, што ты працуеш эфектыўней, чым іншае, ну, то давядзі гэта, але калі твоя эфектыўнасць аказваецца эпічным факапам, ну, трэба адказваць за гэта. Але чалавек, паходу, не захацеў взяць на сябе адказнасць, таму сітуацыя пакуль не вырашана, але мы працуем у кірунку, каб яе вырашыць. Карысныя ідыёты будуць заўсёды, але мы ўжо навучыліся даваць ім рады. Такім чынам, самая галоўная выснова, што салідарнасці менш не стала. Не, салідарнасці менш не стала. І магчымасцяў дапамагаць у Беларусі таксама менш не стала. І пакуль ніводную заявку, якая прыйшла да нас, мы не завалілі з прычыны адсутнасці грошай. Я спадзяюся, што мы і далей зможам працягваць працаваць у такім рэчышчы. Дзякуй вялікі. Заснавальнік, сузаснавальнік і кіраўнік фонду BuyHelp Алексей Лявончык быў разам з намі. Калі ласка, калі вам сапраўды неабходна дапамога на выплату штрафаў, на змаганне, лячэнне траўмаў, на рэабілітацыю, звяртайцеся ў BuyHelp. Я думаю, што знайсці магчымасці звязацца ёсць. Гэта, як звычайна, праз чат-бот ці яшчэ, можа быць, нейкія іншыя новыя магчымасці для звязку знайшлі, распрацавалі. Толькі гэта. Нашы кантакты не змяняліся. Гэта у нас няма чат-бота, дарэчы, на хвіліну. У нас ёсць просто падача на формы, і у нас ёсць два тэлеграм-формы не змяняліся. Все тыя самыя. Гэта BitLY BuyHelp Me і на рэабілітацыйную праграму BitLY/RecoveryBuy. Тыя, хто звярталіся супольнасці палітзняволеных, супольнасці рэпрэсаваных, яны гэтыя лінкі ведаюць, яны ёсць у нас на старонках. Ёсць два кантакты, на якія можна звяртацца, каб правяраць асобы валантэраў. Гэта кантакт Михась Хелп, яго шмат ведае, хто з палітзняволеных нашых былых. І кантакт мой асабісты, Эланір, мне заўсёды можна пісаць. Ёсць таксама кантакт BuyHelp падкрэсліванне інфо, які таксама служыць як гарачая лінія. То бок, не два кантакты, 3 кантакты, на якія можна звяртацца па інфармацыю. Так што, калі ласка, калі вам неабходна інфармацыя і дапамога, звяртайцеся праз усе пералічаныя магчымасці. І, калі ласка, не забывайцеся пра салідарнасць. Будьце салідарныя, адзін з адным, разам пераможам. Жыве Беларусь. Дзякуй, Алексей. Жыве вечна. Дзякуй. Да пабачэння.